Пракуратура Віцебскай вобласці занепакоена ростам дзіцячага траўматызму. З пачатку студзеня ў паўночным рэгіёне ў выніку катання са снежных гор на санках, тюбінгах і іншых спартыўных снарадах пацярпелі больш за 40 дзяцей. У тым ліку звыш 10 атрымалі цяжкія траўмы, нават пераломы пазваночніка. У сувязі з гэтым пракуроры нагадваюць асноўныя правілы бяспекі. Катацца толькі ў дазволеных месцах, дзе паблізу няма перашкод, дрэў, камянёў, вадаёмаў. Не тармазіць рукамі і нагамі, выкарыстоўваць ахоўную экіпіроўку. Основными причинами данных травм в первую очередь является игнорирование детьми, а особенно их родителями, правил катания на спортивных снарядах, которые используются для этого. Основным спортивным снарядом является тюбинг. Он очень популярен в последнее время, поскольку развивает огромную скорость, но вместе с тем он и очень опасный, поскольку он практически неуправляемый в движении. Он не может держать, в отличие от санок, заданную траекторию, поэтому дети, которые катаются на таких спортивных снарядах, наиболее подвержены опасности. Также недопустимо нарушать правила катания на тюбингах. Запрещено кататься по несколько человек на одноместном тюбинге, связывать их между собой, кататься так называемыми паровозиками, кататься стоя. Пракуроры паўночнага рэгіёна разам з прадстаўнікамі іншых сілавых ведомстваў працягваюць прафілактычную работу. Праводзяць гутаркі ва ўстановах адукацыі і працоўных калектывах.